Прыгожай быць ёсць тысячу прычын. Я помню, як на працу ішлі суседкі з усмешкай найшчаслівейшых жанчын у ярка-чорных плюшавых жакетках. Блішчэла, нібы сонца ў сіняве, простое шкло у простых завушніцах, цярноўкі хусткі ў іх на галаве, з шатландкі калыхаліся спадніцы. Ці буракі палоць, ці лён падняць, ці гной накідваць віламі на воз, заўсёды з жартам, нібы ішлі гуляць, не ўспрынімалі быт яны ўсур'ёз. І што з таго, што цяжкаю была ў калгасе праца кожны божы дзень? Іх прыгажосць закрыць бы не змагла ні ноч, ні хмара. Гэты фенамен, нягледзячы на цяжкасці жыцця, шчаслівай і прыгожай быць заўжды, з дзяцінства добра памятаю я. Захоўвае мяне ён ад бяды. Калі жыццё прыдавіць не на жарт, і белы свет здаецца ўжо нямілым, завязваю на галаву квадрат цярновачкі, што хросная дарыла.